Здоров, Клипа! А Йоєчка! Еді! Стела! Кльовіч! К'ю-клипа 5. У чаканні Гардо. Што гэта? Клипа! Оу, не ведаю, Йоечка. Чакай. Дык вось яно што. Што? Планета Стах? Ён спявае. Ура, ура, прыйшла пара, нядоўга ўжо чакаць. Так блізка ён бы гэта сон, так цягне танцаваць. Клипа, а Йоечка, некі ты шчаслівы, планета Стах. Ды я на 7-м небе. Я нават вышэй за неба. Хіба сёння нешта такое будзе? О так, сёння мусіць прыляцець камета Гардо. Камета Гардо? Самая бліскучая, самая надзвычайная, самая неймаверная камета ва ўсёй галактыцы. І проста добры сябрук. Я ніколі не чуў пра камету Гардо. Ён пралятае тут толькі раз на 3 мільёны гадоў. Нішто сабе як доўга. О, так. Мы з Гардо знаёмыя даўно. Хочаце пазнаёміцца з ім? Было б цудоўна. Праўда, Йоечка? О так! Давай вернемся і скажам астатнім. Пэўна, і яны захочуць пазнаёміцца. Выдатна. Да сустрэчы. Бывай, планета Стах! Прыйшоў той дзень, цудоўны дзень. Гіп-гіп-гіп-гіп, ура! Куды поедешь сёлета ў адпачынак, Клёвіч? Думаю узлётаць на карабельны месяц. Там миленькія пляжныя кабіны. Оу, малайчына, братка, так акуратна і элегантна. Ён ляціць! Хто ляціць, Ёечка? Камета Гардо! Камета Гардо? Не можа быць! Ачмурэнна, неймаверна! Не веру сваім металічным вушам! Уга! Камета Гардо! О! Ты чуў пра яго, братка? Не? А хто гэта? А я табе скажу, хто. Камета Гардо – гэта вельмі важная камета. Ён прылятае ў нашу галактыку раз на 3 мільёны гадоў. Трэба падрыхтавацца і сустрэць яго. Што будзем рабіць, Клёвіч? Ну, значыць, трэба ўпрыгожанні і музыка. Пайду скажу Стэле. А я Эдзі. О, гэта будзе проста супер! І як будзем сустракаць яго? А я напишу камете Гардо песню. Яму спадабаецца. Ходзем, братка, дапаможаш вынесці піяніна. Камета Гардо? Спяку яму смачны пірог. Можа, не варта, Стэла? Хіба толькі ў цябе ёсць агромністая бляха для запякання. Ну так, маеш рацыю. Прыдумала! Шарыкі! Шмат міленькіх шарыкаў. Будзе прыгожа, калі ён прыляціць. Рэй дапаможа, праўда, Раю? Будзе проста шыкоўна. Я заўсёды хацеў пабачыць камету Гардо. Я назбіраю для яго кветак.
І я зрабіў бы што-небудзь для яго. Але што? А что у тебя есть? У мяне шмат нітак. Некалькі прыгожых насовак. Сцяжкі! О, так! Прыгожыя сцяжкі на вяровацы! Каметам такія падабаюцца. Ну што? Ха-ха-ха! Придумав! На піаніно я вам зараз зайграю. Бо шановного Гардо я чакаю. Не, усё не тое. Мне сподобалася. Трэба нешта большае, значнейшае. Придумаў? Канцэрт! Мы ўсе з'яднаемся і зайграем. Вось гэта будзе нешта, згодны, братка? Дакладна шакаладна. Лепш усё запісаць. Да-да-да. Ди-ди-ди. Добра, Рэю. Я надзьму шарик, а ты яго завяжаш. Паспрабуем яшчэ. Вось, сцяжкі гатовыя. Добра ж я папрацаваў з гэтымі ніткамі і насоўкамі. Клыпа! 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 Гэта мне? Не, дурнічка. Яны камеце Гардо. Вазьму сваю камеру, каб сфотаграфаваць яго. Нам ужо час ісці? Не зусім. Клёвіч хоча, каб мы парапетавалі з ім новы канцэрт. Супер! Хадзем! Усе малайцы! Мёд вушам маім! Камета Гардо будзе ў захапленні ад канцэрта. І ад кветак, і ад шарыкаў. І ад сцяжкоў! Яму ўсё спадабаецца. Давайце, народ, наперад! Здаецца, я бачу яго. Ён ляціць! Камета Гардо ляціць! Без панікі, без панікі! Хутка, усе па месцах! Канцэрт для каметы! Здароў, камета Гардо! Рады зноў бачыцца! Здароў, планета Стах! Выдатна выглядаеш! І гэта ўсё? Толькі гляньце на мае сцяжкі! Ён ніколі не пачуе канцэрт для каметы. Оу. Якое расчараванне! Расчараванне самае цікавае наперадзе. Цікавае? Проста глядзі. Гардо ніколі не лётае без сваіх метэораў.
Метеоров? Народ, хапаем инструмент. Метеоровая соната. Автор я. Бывай, камета Гардо. Убачымся праз 3 мільёны гадоў. Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Сергею Еніну, Яўгену Бараноўскаму, Мацею Маланцы-Яліне-Ваяйковым, сям'і Анфімовых, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Лявону Спірыдонаву, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.